Жыхар Фаніпаля Сергей Ткаченко абвінавачвае мясцовых міліцыянтаў у збіцці ды нават катаваннях у так званай позе ластачкі. Факт шматлікіх пабояў зафіксаваны адмысловай экспертызай. Але следства ўжо прадказальна ў такіх выпадках адмовіла пацярпеламу ў распачынанні справы. Падрабязней Юрый Салодкі. Выходзіў разам з жонкаю з прадуктовай крамы. Невядомы малады чалавек пачаў правакаваць бойку. Міліцыя заўважыла ды затрымала. Што праўда, чамусьці толькі ахвяру, а не правакатара. Гэтак апісвае падзеі 9 траўня Сергей Ткаченко, жыхар гораду Фаніпаль, што ў Дзяржынскім раёне. Маладзён не хавае, з нагоды дня перамогі ўжываў алкаголь. Але ці чалавек на падпітку гэта бяспраўны чалавек? Они смеялись, обзывали меня, что типа якобы ничего им не будет. Как бы им все можно. Калі ў фаніпальскім апорным пункце міліцыі Сергей Ткаченко на абразы з боку гэтак званых праваахоўнікаў пачаў адказваць тым жа, псіхалагічныя здзекі перайшлі ў фізічныя. Я сидел на стуле в наручниках. Сотрудник милиционер подошел, меня скинул со стула. Я упал лицом, получается, в пол, разбил нос и при этом он меня начал бить, оскорблять. Судова-медычная экспертыза налічыла на целе Сергея Ткаченко не менш за 26 траўматычных уздзеянняў. Сляды пабояў былі ўсюды, на твары, тулаве, руках і нагах. Законнасць дзеянняў фаніпальскай міліцыі праверыў следчы Дзяржынскага раённага аддзелу следчага камітэту спадар Апалонік, які апытаў пацярпелага, самых міліцыянтаў ды вынес пастанову. У завядзенні крымінальнай справы па факце збіцця адмовіць. Усе апытаныя супрацоўнікі міліцыі патлумачылі, што пры знаходжанні Сергея Ткачэнкі ў фаніпальскім аддзяленні міліцыі да апошняга фізічная сіла не ўжывалася. Якіх-небудзь цялесных пашкоджанняў ніхто грамадзяніну Ткачэнку не наносіў. Аднак следчыя не дапыталі жонкі Сергея Ткачэнкі, якая была беспасярэднюю сведкаю падзеяў, бо прысутнічала і падчас затрымання, і прыязджала ў апорны пункт. Яшчэ адзін цікавы факт. Як патлумачылі пацярпеламу ў следчым камітэце, запісы камераў відэаназірання, што месяца ў будынку міліцыі Фаніпалю нечакана зніклі. Людзі ж, якія на ўласныя вочы бачылі інцыдэнт, пабаяліся сведчыць супраць міліцыянтаў, цвердзіць жонка збітага. Столько людей находилось там, все видели, что его избивали, и все пошли в отказ. Цяпер Сергей Ткаченко пры дапамозе праваабаронцаў з цэнтру «Вясна» звярнуўся са скаргаю да начальніка следчага камітэту па Дзяржынскім раёне, каб той паспрыяў паўнаце і справядлівасці разбірання. Калі і там атрымае адмову ў завядзенні крымінальнай справы, наступны крок – прокуратура. Совершенно очевидно, что то насилие, которое было применено к этому гражданину, оно было совершенно непропорционально характеру его действий. Антыгероямі ў навінах міліцыянты становяцца ўсё часцей. Месяц таму Белсат распавядаў пра Андрэя Тарасенку, якога паводле сведчанняў родных моцна збілі берасцейскія міліцыянты. Маладзён неўзабаве памёр афіцыйна з прычыны пнеўманіі. Яшчэ раней у тым жа Берасці двое маладзёнаў таксама звярнуліся да праваабаронцаў ды медыяў з аповедам пра збіццё, але і там следства пакуль не знайшло вины міліцыі. Совершенно недопустимо, когда эти действия сотрудников милиции прямо покрываются Следственным комитетом. Аднак, як цвердзяць праваабаронцы, звяртацца са скаргамі ды позвамі варта, бо толькі так можна навучыць міліцыю быць праваахоўнікамі, а не правапарушальнікамі. І ад скаргі аднаго залежыць, ці будзе незаконна збіты чарговы грамадзянін краіны. Юрый Салодкі, Белсат.